Перад вами літаратурная карта Навагрудчыны. Але гэта не значыць, што ўсе гэтыя паэты і пісьменнікі нарадзіліся ў нашай мясцовасці. Проста іх жыццёвы і творчы лёс быў звязаны з населенымі пунктамі нашай мясцовасці. Так, напрыклад, славуты песняр беларускай зямлі Янка Купала ў 1909 годзе працаваў у маёнтку Бенін. Неаднаразова быў на возеры Свіцесі ў нашай школе Якуб Колас, які ад Навагрудчыны выбіраўся дэпутатам Вярхоўнага Савета. Ад нашай акругі ў Вярхоўны Савет быў выбраны і Аркадзь Куляшоў. Данута Бичель-Загнетова и Алексей Карпюк закончили Навагрудское педвучилище. Анатоль Клышка, автор буквара, ходил у школу в соседнюю вёску Заколье. С городского поселка Мир Ольга Ипатова и Роман Тармола. А на гэтым здымку Гаврыил Шутенко. Ён русский по национальности. У ходы войны был тяжко поранены, стратил зрок, але пісаў вершы аб прыгажосці возера Свіцесь і бачыў хараство Навагрудчыны, магчыма, больш, чым некаторыя людзі, якія маюць зрок. Вопыт работы музея абагульняўся ў працах настаўнікаў Ускова Васіля Піліпавіча і Урбановича Владзіміра Александровича. Паходы і экскурсіі сталі ў нашай школе традыцыяй. Неаднаразова на Гродзеншчыне бывалі вядомыя польскія і літоўскія пісьменнікі. А Ежы Путрамент быў і ў нашай школе. У 1968 годзе у пансіянаце Свіцесь працаваў рэспубліканскі семінар творчай моладзі. Тады валёўкую школу наведалі Ян Кабрыз, Максім Танк, Анатоль Вярцінскі, Кузьма Чорны, Васіль Быкаў і іншыя. Але гаворачы аб літаратурнай спадчыне нашага краю, нельга не сказаць аб Адаме Міцкевічу, які нарадзіўся ў 1798 годзе ў Завосці Баранавіцкага раёна. Некаторыя вучоныя месцам нараджэння паэта лічаць Навагрудак. О Навагрудскі край, мой родны дом, куды б мяне не кінуў лёс жыццёвы, забыць я не магу твае палі, дубровы, пісаў паэт. У сваіх творах Адам Міцкевіч апяваў прыгажосць Навагрудчыны. У паэмах Свіцесь, Свіцязянка, Пан Тадеуш апісваецца і наша мясцовасць. Дарэчы, у ваколіцах вёскі Валёўка, маёнтку Чамброва, жыла і выхоўвалася Барбара Маеўская, маці Адама Міцкевіча. Безумоўна, узбагацілі сваёй творчасцю беларускую літаратуру Максім Богданович, цётка Алаіза Пашкевіч, Эліза Ажэшка. Дарэчы, у нас у Любчы таксама існавала друкарня. У 1612 годзе па запрашэнню Радзівіла сюды прыбыў Пётр Бластус, кміта, які ў любчанскай друкарні надрукаваў 50 кніг. Яны былі вельмі прыгожа аздоблены. Перад вамі Шчорсаўскі палац Храптовічаў, дзе быў знойдзены пергамент, датаваны 1241 годам. Гэта першы помнік пісьменнасці на Навагрудчыне.